Завтра у Гомелі пачнуць працаваць елачныя кірмашы. Яны разгорнуцца ва ўсіх раёнах горада. Галоўнай кропкай продажу не толькі навагодніх дрэў, але і іншыя святочныя атрыбутыкі стане плошча Паўстання. Усяго ў Гомелі плануецца адкрыць каля 20 елачных кірмашоў. У гомельскім вытворчым лесагаспадарчым аб'яднанні вызначыліся з цаной на дрэвы. Так, елкі вышынёй да метра будуць каштаваць ад 8 да 9 рублёў 30 капеек, ад метра да 2 – 10-12 рублёў. От 2 до 3 метров 14-16.